Якія важныя падрабязнасці сталі вядомыя пра трагедыю, што адбылася пад Мінскам? Якая важная сустрэча чакае Лукашэнку, а таксама што за новыя прыгажуні з'явіліся ў яго атачэнні? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Гучная трагедыя здарылася ў дзяржынскай бальніцы. 8 сакавіка проста ў міжнародны жаночы дзень там загінула маладая парадзіха і яе дзіця. Вядома, што дзяўчына нядаўна выйшла замуж, і ёй было 26 гадоў. Пара чакала першанца, і дактары ўжо паведамілі ім, што ў іх будзе дзяўчынка. Месяц таму будучая маці пайшла на бальнічны па цяжарнасці, і ўсё, здавалася б, было нармальна. 8 сакавіка пачаліся роды, і яе адвезлі ў бальніцу, але там памерла і сама жанчына, і яе дзіця. Па чутках у парадзіхі здарыўся анафілактычны шок ад нейкіх лекаў. Але на падалянчык галоўны ўрач дзяржынскай бальніцы, дзе і здарылася бяда, пацвердзіла смерць жанчыны і паведаміла, што медыкі зрабілі ўсё магчымае. Далей яе цытата. Гаворка сапраўды ідзе пра анафілактычную рэакцыю на прэпарат, але яго назву, а таксама дыягназы і метады лячэння я назваць не магу. Да нас прыходзілі муж і брат загінулай жанчыны. Ім усё патлумачылі, яны ўсё ведаюць, у тым ліку аб метадах лячэння і аб аказанай дапамозе. Паўтаруся, лекары са свайго боку зрабілі ўсё магчымае. Канец цытаты. Улады адгукнуліся на гэтую трагедыю. Міністэрства аховы здароўя выказала спачуванне сям'і жанчыны і заявіла, што медпрэпарат, які уводзілі загінулай, цяпер прыбіраюць з продажу і спыняюць яго выкарыстанне ў бальніцах. Што канкрэтна гэта быў за прэпарат, міністэрства таксама не паведамляе, але са слоў людзей, знаёмых сітуацыяй, жанчыне ўвялі антыбіётык цэфтрыаксан. Менавіта гэты прэпарат раней ужо трапляў у іншы скандал з трагічным фіналам. У студзені 2017 года толькі за адзін тыдзень было зафіксавана 3 выпадкі анафілактычнага шоку ад цэфтрыаксана. Тады 2 школьнікі трапілі ў бальніцу ў цяжкім стане, а адна жанчына памерла. Прычым выкарыстоўвалі як айчынны прэпарат, так і замежны. Пасля таго смяротнага выпадку цэфтрыаксан часова забаранілі ў Беларусі, а віцэ-прэм'ер Васіль Жарко заявіў, што ў 2016 годзе ў Беларусі было зафіксавана ажно 25 выпадкаў алергічнай рэакцыі на гэты антыбіётык. Сярод тых выпадкаў большасць засталася невядомай для грамадства. Рэзананснай стала толькі смерць парадзіхі ў маладзечне. Тады 27гадовая жанчына нарадзіла здаровага сына, але праз некаторы час ёй стала дрэнна. Медыкі ўвялі жанчыне беларускі цэфтрыаксан, і яна загінула ад анафілактычнага шоку. Варта таксама адзначыць, што падобныя гісторыі адбываліся не толькі ў Беларусі. Напрыклад, ва ўкраіне забаранялі гэты антыбіётык у 2019 годзе і таксама пасля смяротнага выпадку. У выніку ў Беларусі цэфтрыаксан на нейкі час перасталі выкарыстоўваць, але пазней забарону на яго знялі, і яшчэ вясною 2017-га прэпарат вярнуўся ў радзільні і бальніцы. Працяглы час усё было нармальна, але цяпер, як бачым, зноў здарылася бяда. Суразмоўцы нашай Нівы лічаць, што дактары дзяржынскай бальніцы сапраўды не вінаватыя, бо ад алергічнай рэакцыі не застрахаваны ніхто, але пры гэтым не разумеюць, чаму цэфтрыаксан працягваюць выкарыстоўваць у Беларусі, улічваючы, што цяжкія рэакцыі на яго гэта не рэдкасць. У выніку пасля смерці жанчыны ў Дзяржынску чыноўнікамі ад беларускай медыцыны была створаная камісія па расследаванні сітуацыі. Цытата. Цяпер ацэньваюцца ўсе этапы аказання меддапамогі. Канчатковы дыягназ будзе ўстаноўлены пасля атрымання вынікаў патолагаанатамічнага разбору і правядзення судова-медыцынскай экспертызы. Канец цытаты. Акрамя таго, асобную праверку праводзіць і следчы камітэт Беларусі. Загадкавае злачынства адбылося пад Мінскам. У Яры ў Стаўбцоўскім раёне знайшлі цела мужчыны са шматлікімі ранамі, але ніякіх падрабязнасцяў пакуль што не паведамляюць. Вядома, што на месца здарэння выязджала нават кіраўніцтва абласнога экспертнага ведамства, у тым ліку асабіста начальнік упраўлення па Мінскай вобласці Андрэй Харчанка. Журналісты даведаліся, хто ствараў масоўку для Лукашэнкі і яго шпіца. Любоў пажылога беларускага кіраўніка да рознага роду конкурсаў прыгажосці і прывабных маладых дзяўчат вядомая даўно. Яны суправаджаюць яго на мерапрыемствах, танчаць з ім на балях і сустракаюць замежных гасцей у службе пратакола. Так жа адбылося і падчас нібыта неспадзяванага візіту Лукашэнкі і яго світы ў рэстаран «Макбай». Пакуль ён дзівіўся фастфуду, на фоне каштавалі свае стравы маладыя сімпатычныя
сімпатычныя дзяўчаты. Але ж жаваць бургеры на фоне Лукашэнкі пасадзілі не абы каго. Як даведаўся партал «Зеркала», выпадковыя наведавальніцы рэстарана чакана аказаліся зусім не выпадковымі. Яны абедзве нядаўна удзельнічалі ў дзяржаўных конкурсах прыгажосці і падобна, што цяпер атрымалі працу ў службе пратаколу Лукашэнкі. Дзяўчыну злева завуць Анастасія Некрашевіч, і ёй 21 год. Яна піяністка, якая атрымлівала ўзнагароды на розных творчых конкурсах і нават мела прэмію спецфонду Лукашэнкі па падтрымцы таленавітай моладзі. У канцы 2023-го дзяўчына выйграла конкурс прыгажосці «Міс Акадэмія музыкі», а на конкурсе «Каралева студэнцтва» ёй дасталася карона першай віцэ-міс. У 2025 годзе студэнтка прыняла ўдзел у конкурсе «Міс Мінск» і выйграла тытул «Міс спорту». Цяпер жа Анастасія працуе ў службе пратаколу і сустракае гасцей на афіцыйных мерапрыемствах. Так, гэтую дзяўчыну ў нацыянальным касцюме можна бачыць падчас прыезду ў Мінск прэзідэнтаў Узбекістана і Казахстана ў чэрвені 2025 года. Другая выпадковая прыгажуня яшчэ больш маладзейшая. Ёй усяго толькі 20 гадоў і завуць яе Лізавета Казак. Цяпер дзяўчына вучыцца на факультэце міжнародных адносін Беларускага дзяржаўнага эканамічнага універсітэта. У 23-м годзе яна удзельнічала ў конкурсе прыгажосці «Міс Беларусь» і нават дайшла да фінала, але ж тытулаў ніякіх не выйграла. У тым жа 2023-м Лізавета брала ўдзел у сустрэчы Лукашэнкі з моладзевым актывам і нават задала яму вострае пытанне. І гучала яно так: ці ўсё падабаецца Лукашэнку ў палацы незалежнасці і ці ёсць у яго там любімая зала. Верагодна, цяпер дзяўчына таксама працуе ў службе пратаколу, бо на гэтым здымку яна стаіць з караваем падчас уручэння дзяржаўных узнагарод перадавікам аграпрамысловага комплексу. Лукашенко рыхтуецца да важнай сустрэчы, а яго міністр хваліцца сумнеўнымі дасягненнямі. Цяпер стала вядома, што спецыяльны прадстаўнік прэзідэнта Злучаных Штатаў па Беларусі Джон Коул прыедзе ў Мінск ужо на наступным тыдні. Прычым спачатку ён паедзе ў Вільню, і гэта адбудзецца 18 сакавіка. Пасля гэтага ён накіруецца ў Мінск. Раней, пасля прыезду Джона Коула ў сталіцу Беларусі, двойчы 11 верасня і 13 снежня з турмаў вызвалялі вялікую колькасць беларускіх палітзняволеных. Тым часам міністр замежных спраў Беларусі Максім Рыжанкоў выступіў з рэзкай заявай. Цяпер ён патрабуе ад Еўрасаюза нейкай рэакцыі на, цытата, гуманітарныя крокі Лукашэнкі, то бок на вызваленне палітвязняў і прымусовую дэпартацыю іх у той самы Еўрасаюз. Рыжанкоў падкрэсліў, што Беларусь нікому нічога не павінна і добра сябе адчувае, нарошчваючы супрацоўніцтва з Расіяй, Кітаем, Іранам, краінамі Блізкага ўсходу ды Афрыкі. Таксама міністр пахваліўся, што санкцыі супраць Беларусі не працуюць, але тады незразумела, чаму Лукашенко пра іх пастаянна стогне. Як дураць беларускіх вяскоўцаў высветліў беларус, які выклаў у сацыяльныя сеткі свой сумны эксперымент. Мужчына прыехаў на сяло да бабулі, якая, каб пачаставаць унука, купіла ў аўталаўцы кавалак паліндвіцы брэнда «Мясная дзяржава» ад агракамбіната «Дзяржынскі». Але ж у вочы кінуўся памер пачастунку, і яго вырашылі ўзважыць. Аказалася, што на пакунку было пазначана 618 грамаў, а ў рэальнасці ж было ўсяго толькі 380. Розніца складае амаль 40%, і мужчыну гэта абурыла, і ў выніку ён выклаў відэа ў TikTok. Цяпер ролік ужо выдалены, але ж сам беларус паведаміў, што розгалас дайшоў да вытворцаў. Да яго бабулі ўжо прыехалі з выбачэннямі, падобна, што прадстаўнікі мясакамбіната, і вярнулі ёй грошы. Іншыя медыцынскія навіны таксама не вельмі добрыя. У Магілёве і Магілёўскім раёне актывізаваўся небяспечны наравірус. Як расказалі ў мясцовым цэнтры гігіены і эпідэміялогіі, у рэгіёне фіксуюцца групавыя выпадкі захворвання. Паводле слоў медыкаў, інфекцыя небяспечная для ўсіх, але ж асабліва для дзяцей, пажылых і аслабленых людзей. Наравірус – гэта вострая кішачная інфекцыя, якая вельмі заразная. Вірус доўга жыве ў навакольным асяроддзі, а чалавек можа быць пераносчыкам яго нават бессімптомна. Перахварэўшы, можна заразіць іншых, нават праз некалькі тыдняў пасля выздараўлення. Тут важна, што антыбіётыкі пры наравірусе бескарысныя, вакцын ад яго няма, як і спецыфічнага лячэння. Лячыць гэтую хваробу самастойна строга забаронена, і пры падазрэнні на кішачную інфекцыю трэба адразу звяртацца да ўрача. Галоўнае правіла, каб заставацца здаровым, гэта гігіена. Важна мыць рукі перад прыняццем ежы, пасля вуліцы і туалета. Акрамя таго, неабходна старанна прамываць гародніну і садавіну.
У калісьці славутым купалаўскім тэатры з'явіўся новы мастацкі кіраўнік. Цяпер на гэтую пасаду прызначылі расіяніна з расійскіх правінцыйных устаноў. Да пераезду ў Мінск 40гадовы Дмітрый Акімаў быў мастацкім кіраўніком Чарэмхаўскага драматычнага тэатра, Томскага тэатра юнага гледача і нават Матыгінскага драматычнага тэатра. Цяпер Акімава прадставіў калектыву асабіста міністр культуры Беларусі Руслан Чарнецкі. Тут нагадаем, што ў 2020 годзе большая частка трупы купалаўскага тэатра звольнілася на знак пратэсту супраць гвалту сілавікоў і фальсіфікацыі вынікаў выбараў. Пасля замест Мікалая Пенігіна мастацкай кіраўніцай паставілі актрысу Вольгу Няфёдаву, якая праславілася тым, што выступала на адкрыцці алкакрамаў, а таксама наракала, што змагары з рэжымам не даюць ёй здымацца ў кіно. На сустрэчы з Лукашэнкам Няфёдава адкрыта асуджала ўсіх, хто пакінуў трупу, кажучы, што ёй сорамна за калег, і нават пусціла слязу, згадаўшы, як Лукашенко бегаў каля свайго палаца з аўтаматам. Ну а затым у купалаўскі тэатр пачалі уладкоўваць расіян, якія нават не ведалі беларускую мову. У якасці рэжысёраў таксама прыходзіцца запрашаць на працу спецыялістаў з Расіі. Цяпер замянілі на расіяніна і тую Няфёдаву, але вядома, што хоць яна і сыходзіць з пасады мастацкага кіраўніка, але ў тэатры застаецца. Дарэчы, разгром змагароў, якія, па словах Няфёдавай, не пускалі яе ў кіно, яе кар'еры нешта не дапамог. І былая кіраўніца Купалаўскага працягвае граць дробныя эпізадычныя ролі ў другарадных расійскіх серыялах. Ініцыятыва Мальдзіс выкупіла яшчэ адзін унікальны дакумент. Гэта старадаўні архіў парафіі з Гродзеншчыны. Гаворка пра так званы капіярый. Гэта рукапісны зборнік службовых дакументаў і перапіскі з касцёла ў Вялікіх Эйсмантах, які знаходзіцца ў Бераставіцкім раёне Гродзенскай вобласці. Гэта бясцэнная крыніца інфармацыі пра рэлігійнае і свецкае жыццё ваколіц Гродна 19 стагоддзя, бо ў зборніку захаваліся распараджэнні свецкіх і касцёльных уладаў, звесткі пра жыццё парафіі і мясцовай супольнасці, а таксама трапляюцца прозвішчы мясцовых жыхароў, асобныя сямейныя гісторыі і нават нататкі пра вакцынацыю ад воспы ці будаўніцтва касцёла. Большасць запісаў належыць настаяцелю парафіі і гродзенскаму дэкану Міхалу Сізянеўскаму. Яны вяліся цягам 14 гадоў і датуюцца першай паловай 19 стагоддзя. У будучыні гэтая кніга ў якасці грамадскага падарунку вернецца на сваё месца у парафію імя Найсвяцейшай Панны Марыі і святога Яна Непамука у Вялікіх Эйсмантах. Мілая гісторыя з Бабруйска. Там сямейная пара ратуе параненых і слабых жывёл. Калісьці браканьеры застрэлілі лебядзіную сям'ю, і пасля гэтага ў чароце засталіся два лебедзі. Неабыякавыя людзі паведамілі пра гэта прыродаахоўнікам, і аднаго з лебедзяў прааперыравалі ветэрынары і прыстроілі ў добрыя рукі на перыяд рэабілітацыі. Гадаванца назвалі Грышам, аднак цалкам паправіць здароўе птушка так і не змагла, таму засталася жыць пры сям'і Любові Іосіфаўны і Алексея Мікалаевіча Шушлянікавых. Цяпер на іх падворку жывуць ажно 5 лебедзяў. Гэтых птушак таксама ратавалі. У кагосьці было перабітае крыло, у кагосьці адмарожаныя лапы. Цяпер кампанію Грышу складаюць Глафіра, Юша, Ванюшка і Малышка. Акрамя лебедзяў у сям'і жывуць 4 сабакі, 2 каты і нават папугаі. Амаль усіх сваіх гадаванцаў людзі падабралі слабымі і выхадзілі. Вось такія навіны аўторка. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы завтра.